сябры, гэта гурт НРМ. У гэтую суботу у бары Бірэндвайн мы будзем граць для вас вялікі канцэрт. Арганізатары сказалі нам, што яшчэ засталіся вольныя месцы, і што калі мы зробім відэазапрашэнне, то вы абавязкова гэтыя месцы выкупіце і прыйдзеце ўсе. Таму мы робім відэазапрашэнне, запрашаем вас на наш канцэрт, абавязкова прыходзьце. Бар Бірэндвайн, гэтая субота. Будзем вас там чакаць. Алесі, з якога тут няма з намі, ўжо паехаў раскладаць барабаны, вешаць талеркі і рабіць пробу гука. Прыходзьце, мы вас чакаем.